Добрый день, шановное господарство. Добрый день, шановные сябры. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы зараз будем казаць про падзеі 16 верасня по 22 верасня. Я прапаную наступные 5 падзеяў. 21 верасня 65 гадоў было бы выбітнейшаму дзеячу беларускага адраджэння Віктору Івашкевічу. 22 верасня выборы в Бранденбургу, Нямецчына. 17 верасня 85 гадоў як Чырвоная армія акупавала заходнюю Беларусь. 17 верасня Wall Street Journal дала дадзеныя пра мільён забітых і параненых падчас расійска-украінскай вайны. И 20 верасня информация о СМИ про хапун в глубоким. Для всего белорусского народа 21 верасня была вельми важная дата, потому что было бы 65 годов Виктору Ивашкевичу. Это один з будителяў нации, лидер еще молодевых суполок конца 80-х годов, один из лидеров Белорусского народного фронта адраджэння, человек, який отказывал практично за всю арганізацыйную працу БНФ до 95 года. Тому, коли мы кажем про вулічныя акции, пачатку найноўшай хвалі адраджэння, мы кажем про Виктора Ивашкевича. Акрамя того, это один из лидеров рабочего руха, это галоўны редактор газеты «Рабочий» уже в часы лукашэнкаўскай диктатуры, один из лидеров белорусской оппозиции лукашенковской диктатуры, политвязень. Я просто был вельмі здзіўлены, что гэтая дата абсолютно не атрымала належны розгалас в незалежных СМИ. Только было некалькі паведамленняў, прычым яны былі такія вельмі лаканічныя, часткова не зусім праўдзівыя по датах, бо такая ситуация. И сказал бы я вельмі просто. Натуральна, гэта вельмі кепска. Так не мусіць быць, потому что тое, что сёння беларусы яшчэ не все рабы той вот жахливой лукашенковско-путинской банды, якая незаконно кіруе в Беларуси, в этом есть великая заслуга белорусского национально-вызвольного руха и персонально Виктора Ивашкевича. И он вельмі шмат што паспел зрабіць. И натуральна про его можно было показать гадзінамі, пачынаючы з першых мітынгаў, якія ён арганізоўваў яшчэ да Беларускага народнага фронту. І, напрыклад, як 25 жніўня 1991 года ранкам менская міліцыя практычна капітуліравала перад Беларускім народным фронтам, калі Віктор Івашкевіч сустракаўся з прадстаўнікамі менскай міліцыі. Яшчэ шмат часу будзе барацьба в Верховном Совете, але ж з боку міліцыі быў полковник Срыбны, які прапанаваў нам даць по 100 чалавек на гаркам, абкам, ЦК, а сказал, что милиция сама опечатает райкомы КПСС. А борьба будет еще далее в Верховном Совете, только вечером будет принята декларация. Еще раз подкреслю, гэта вельмі кепска для беларусаў, что такая величная дата про выбітнейшего беларуса, беларускага нацыяналіста, яна прайшла неяк на маргінезе незалежных СМИ. Это просто сведчанне того, что робят сегодня с белорусами, и что не только у них нема правовую свободу, а лишь им весь час спрабуют заменить память. Нельзя забывать такие имёны, як Виктор Ивашкевич, Василь Быкаў, бо яны рабілі все дзеля будучыні Беларусі, бо яны былі беларускімі нацыяналістамі. І мы гэта памятаем. Светлая память Виктору Ивашкевичу. И я спадзяюсь, что его мары про незалежную, вольную, европейскую Беларусь спраўдзіцца. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу, падтрымайце мой YouTube-канал. Калі ласка, пашырайце інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, каментуйце. Калі ласка, задавайце пытанні. І самае галоўнае, вельмі прашу фінансавай падтрымкі, якую можна аказаць па першай спасылцы в каментару. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. 17 верасня 1939 года Советский Союз выступил на боку нацистской Немеччины и оккуповал Заходнюю Беларусь.
Гэтая дата уже гістарычная. Все мусяць беларусы ведаць, што пахабны рыжскі мір ён наогул рабіўся без беларусаў, а ніколі беларускія палітычныя партыі его не прызнавалі, і беларусаў там нават не было. Калі Беларусь просто взяли, подзялілі паміж Варшавай і Москвой. Я вельмі хацеў бы, каб гэтая дата была пакінута прафесійным гісторыкам, бо спекуляваць на гэтай даце сёння это вялікае глупства, таму што сёння імперская Москва ставіць на мэце знішэнне Беларусі, Украіны, Літвы, Польшы, всех тых краінаў, якія мелі няшчасце калісьці быць пад уладай альбо цароў, альбо камуністаў. Таму гэтую дату трэба памятаць, і я глыбока перакананы, што врэшце рэшт все беларусы зразумеюць, што 17 верасня, вось 5 гадоў таму назад, адбылася акупацыя заходняй Беларусі Чырвонай арміі. Так мусіць быць. 22 верасня адбыліся мясцовыя выбары в Нямецчыне. Земля Бранденбург. Гэта мясцовасць каля Берліна, былая ГДР, і там нечакана перамаглі сацыял-дэмакраты. Вот неяк дзіўна, конечно, гучыць в 24 годзе, што в Нямецчыны нечакана перамагаюць сацыял-дэмакраты, таму што ўсе соцапытання давалі перамогу крайне правым альтэрнатывы для Германии. Сацыял-дэмакраты апярэдзілі крыху больш на 1% альтэрнатыву для Германии, набраўшы 30,9 голосов. Вось другое место у крайне правых. Третье место заняло новый левый рух. Это союз, названный по именем немецкой дьячки, что так само вельми симптоматично, потому что ідзе разбурэнне традыцыйных партий не только на постсоветской просторе. Вот бачите, именные некие союзы, яны робятся уже партиями. И четвертое место только заняло ХДС. Все остальные партии не смогли пройти в Ландстаг. Будет вельмі вялікая цяжкасць па фармаванню ўрада, але ж святкуецца перамога з сацыял-дэмакратамі, якія сёння кіруюць Германіяй. Хаця ёсць некалькі нюансаў этой перамогі. Па-першае, меня вельмі здзівіла то, што я не ведал. Deutsche Welle написала, што ў Бранденбургу такі маленькая колькасць немцаў міграцыйнага паходжання, так яны сказали, их там всего 12%. И написано, что в среднем в Нямецчыне теперь уже 30% немцаў міграцыйнага паходжання, что означает, что натурально просто под погрозой зникнения сама немецкая нация, як, в принципе, амаль что все нации Заходней Европы. Хотел бы сказать, чему я акцентую увагу на гэтых выборах, потому что все декларуют, что они с ультраправыми не будут заключать никакими союзы, и тому там альбо будет союз меньшасці традыцыйных партий, с ХДС, сацыял-дэмакратаў, яны не будут мець большасці в мясцовым парламенце, альбо, значит, сацыял-дэмакраты прыйдзецца заключаць союз с левыми. Так само дастаткова крайне з левыми. Але ж парадокс тым, што і крайне правыя, і партія, якая заняла трэцяе месца, яны падтрымліваюць Пуціна, яны катэгарычна супраць дапамогі Украіне. І выбары, якія будуць у 25 годзе, яны пагражаюць узмацненнем пазіцыі Пуціна, тому што покуль сацыялагічнае пытанне даюць на першым месцы ХДС як апазіцыю сённяшняй уладзе. Але ж я глыбока перакананы, што яшчэ год застаўся да выбараў. За гэты год правыя папулісты, я думаю, выйдуць на першае месца, тому што в тым жа Бранденбургу збіраюцца закрываць завод Volkswagena. Дастаткова сур'ёзныя эканамічныя цяжкасці зараз в Нямецчыне, яны будуць працягвацца, праблемы з мігрантамі. Таму все менш і менш месца застаецца традыцыйным партыям. Я думаю, што выбары в Нямецчыне праз год это черговы раз зафіксуюць. Што гэта азначае для Беларусі і Украіны? Гэта азначае, што Пуцін, в прынцыпе, мусіць радавацца выбарам
мясцовым і мець спадзеў на тое, што яго саюзнікі атрымаюць значительную колькасць галасоў праз год немецчыне. І гэта вельмі кепска. Але ж мне здаецца, гэта проста непазбежна, бо сама палітыка апошніх 30 гадоў в Европе, калі адмоўліліся ад хрысціянскіх каштоўнасцей, паступова прыводзіць да таго, што традыцыйныя партыі знікаюць, і на іх месца приходят ультраправые и ультралевые. В принципе, в Европе это было перед Другой Всесветной войной. История, на великий жаль, повторяется. Свой до своего по свое. Шановные сябры, хто в Варшаве, запрашаю вас на міні-фест «Палітвязні на Віслі», який адбудецца в суботу. Пачатак о 18 гадзіне, бліжэйшы прыпынак грамадскага транспарта Крынічна 01. І там трэба выходзіць просто на берег Віслы. Свой да свайго па свае. Чацвёртая падзея 17 верасня. Wall Street Journal даў дадзеныя, што параненых і забітых падчас расійска-украінскай вайны уже больш мільёна. Я адразу гэтыя дадзеныя, якія былі вельмі простыя, што з боку Украіны загінула 80 тысяч вайскоўцаў и 200 тысяч пораненых, а с боку России 200 тысяч загинуло и 400 тысяч пораненых, и они оперативно были опровергнуты кіраўніком комитета Верховной Рады, депутатом от «Слуги народа» Костенко, який поведомил об том, что завышенные дадзеныя по забитых с боку Украины, по его звестках за 2 першых гады войны загинуло кожны год каля 19 тысяч. Прогучало у него, может быть, там заходні улічваюць тых, хто пропали без вести, іншыя рэчы. Але ж, так, не зусім чакана для мяне, ён апроверг президента Зеленского, які колькі месяцаў назад выступил с тым, что загинула 31 тысяча вайскоўцаў ЗСУ, воинов ЗСУ падчас войны. Але ж я хотел бы сказать, что по великому рахунку верить всем гэтым лічбам гэта не зусім дакладна, и дарма их все абмяркоўваюць, потому что это просто пропаганда. Ну, по-першае, и перакос паміж забітымі расійскім войску і ЗСУ натуральна крыху меньше, чым дают нават заходнікі, потому что яны все-таки союзники Украины. Я хотел бы рассказать предысторию, что на початку, после полномасштабного вторгнення России в Украину, Захад достатково послідовно давал колькость забитых, прикладную колькость забитых, и эта колькость была достатково великая. Она была меньше, чем дадзеныя Генштаба Украины, якія сегодня друкуются, и бачите, их опровергают и на Заходе, и сами дзеячы Украины. Бо калі такие малые ахвяры с боку Украины, то, значит, и российские, ну, не в 10 же разов больше. Это, на мой погляд, зразумела. Але ж все гэта было пресечено, калі уже на гадавіну Еврокомиссия дала черговый раз информацию, колькі забито в Украине воинов ЗСУ, и, в принципе, это выкликало реакцию официальную Киева. Арахамія опровергал гэтыя лічбы, и после гэтага вот менавіта пошло системное занижение, и зараз вельмі тяжко назвать докладные лічбы. Я вельмі боюсь, что якраз лічба про миллион, яна больш-менш адэкватная, бо на ўзроўні ААН уже достаточно давно официально была обвешена об тым, что ахвяры 500 000. Бо крывавая война. Гэта война еще раз показывает, что людей в принципе не лічаць. И гэта вельмі кепска, потому что, калі паглядзець по лічбах, якія, ну, таким чынам дае ўлада Украины, бо все-таки и президент Зеленский называл больше 30 тысяч загинувших вайскоўцаў ЗСУ, что выкликало реакцию в Украине вельмі негативную, паміж іншым. Зараз Костенко эту лічбу крыху павялічыў, ну, прыкладна до 40 тысяч человек.
взять офіційныя лічбы, которые даюць кіраўніцтву Украіны па колькасці загінуўшых мірнага насельніцтва, а афіцыйныя дадзеныя крыху менш 12 тысяч, это лічба заніжана недзе на парадак, потому что яўна забітых мірных жыхароў за кошт агрэсіі России больш 100 тысяч. Тут мы можем казаць больш аргументавана, чым пра ахвяры вайсковыя, бо натуральная інфармацыя пра ахвяры вайсковыя і гэтай інфармацыі і раней была мала, а цяпер это в асноўным прапаганда. Так вось, атрымліваецца, што забіта 50 тысяч. І от глядзіце, па афіцыйных звестках улады Украіны ад каранавіруса загінула больш 100 тысяч грамадзянаў Украіны. Вот такія вельмі кепскія рэчы, якія паказваюць, наколькі каштоўны сёння чалавек в гэтым глобальным свеце. Бо вайна тотальная, колькасць забітых і параненых узрастае і, на вялікі жаль, будзе зрастаць, таму што апошнія падзеі это тое, што ўжо больш месяца ведуцца баі в Курской области Российской Федерации. Там таксама дастаткова шмат уже загінула вайскоўцаў і яшчэ загіне. Тое, што працягваецца паўзучы наступ России на Донбассе. Тут яшчэ што цікава, што нават в СМІ Украіны прайшло дастаткова цікавае інтэрв'ю аб тым, што гэтая вайна робіць з России вайскового монстра. Я тут хотел просто коротко пояснить. Реальность такая, что самое мощное войско сегодня в Европе – это ЗСУ, Збройные силы Украины. Але ж Украина, яна мае абмежаваныя людскія ресурсы, тому что, зноў-таки, колькі людей жыве в Украине, официально улады, на мой погляд, вельмі моцна завышаюць эту колькасць. А Россия, нягледзячы то, што яна дерьмо, і войско яе было в 22 годзе яўна дерьмо, яна таксама мілітарна вельмі ўзмацнілася, і існуюць планы пашырення і далей расійскага войска, ўзмацнення вайсково-прамысловага комплекса, потому что нават тыя падзеі, которые мы можем каментаваць по мінулому тыдню, это паўзучы наступ оккупацыйных расійскіх войскаў, і он был бы немагчымы, калі бы санкцыі нормально працавалі по абмежаванню России. Я уже казал в одной из передачаў, что тут вельмі важны спекулятивные кошты на нафту, гэтыя кошты элементарно Захад може обрушить. Гэта тэхнічнае пытанне для Захада. Гэта не робіцца. Россия атрымлівае ресурсы, Россия атрымлівае все новых і новых саюзнікаў, як это не дзіўна. І все больш і больш робіцца мілітарная іхняя эканоміка. І по великому рахунку гэта пагражае ўсім. Пагражае Европе, пагражае шмат якім народам. Ну а в першую чаргу сёння, натуральна, это пагроза для Украины, бо сотні і сотні лепшых сыноў і дачок Украины уже загінули, змагаючыся з расійскімі імперыялістычнымі войскамі. І гэта вельмі кепска, бо я не веру в тое, што пасля хтосьці раскажа нейкую праўду. Памылка адразу была тое, што не даваліся праўдзівыя лічбы пра тыя ахвяры, які несе братні нам украінскі народ в барацьбе с российским империализмом. Это просто отбеливание российского империализма, потому что войнаў в свете шмат, и нельга, каб такая крывавая война была характеризована такими минимальными лічбамі, бо ахвяраў вельмі шмат. Мы вельмі переживаем про тое, что на парадак заніжаюць палітычныя рэпрэсіі в Беларусі. І вот тое, як ситуация по людских ахвярах Украины, яна показывает яшчэ страшны аспект войны, что гэта война, яна мае вельмі шмат кепскага. В тым ліку там і блізка няма того лозунга, які сёння неабходны всем народам, волю
народам і асобе. На жаль, людзей не лічыць. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, заклікаю ўсіх, хто ў Варшаве, прыходзьце, калі ласка, у нядзелю о 14 гадзіне на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы каля помніка Каперніка. О 14 гадзіне, нядзеля 29 верасня, помнік Каперніка. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя навіна гэтага цыкла – это тое, што пошла информация в незалежных СМИ со спосылкой на весну про хапун в Глубоким. Этот хапун был достаточно моцный. Я хотел бы нагадать всем, кто меня зараз чует, что уже давным-давно, уже 4 года, як разные структуры накрывают по чарзе районы в Беларуси. В Глубоким это так само уже не первый хапун. Колькі людей захапили и сбили, натуральной информации нема. Але ж з'явилися 20-го першие видео, бо карники лукашенковской системы не только хапают людей, не только их сбивают, а еще примушают казать на камеры. Гэта весь час показывают. На великий жаль, это не выкликает никакой реакции. Вот, нечто отбывается и отбывается. Хотя само по себе это вельми жахливо. Минимум 12 человек арыштаваны и идут по криминальных справах за удел в акциях 2020 года. И это просто показчик того, что репрессии в Беларуси не спыняются. На этом фоне вельми кепска выглядают представники белорусской диаспоры, якія спрабуюць абгрунтаваць далейшие репрессии, демагогии об тым, что яны таким чынам хочуць вызваліць палітвязняў. Это вельмі страшная тенденция, бо гэты сказ, что палітвязняў трэба вызваляць любым коштам, ён маюць працяг. Гэты любы кошт это не только новые палітвязні, бо лукашенковская банда не збираецца спынять репрессии. Прошли праз репрессии уже десятки тысяч белорусов после 2020 года. И колькость палітвязняў весь час павялічваецца. Але ж тут еще один есть момент. Натурально хапает на Заходе и российской агентуры, хапает и людей корыстных, бо не забывайте, банда Лукашенко, она шмат кому корыстна замешана, не только в России. На трагедии белорусского народа, что у нас выборов нема с 96 года, шмат кто зарабил вельми великие гроши, працуя с бандой. И зараз так само гэтые люди хотят гроши зарабатывать супольно с лукашенковскими бандитами. Ідуть размовы аб тым, што трэба здымаць санкцыі. Частка апазіцыі чамусьці так лічыць, што банду трэба падтрымліваць і санкцыі трэба здымаць. Вось. Сітуацыя вельмі напружаная. Але ёсць яшчэ больш страшны працяг вось гэтага сказа вызваліць палітвязняў любым коштам. Гэта тое, што весь свет рыхтуецца да вайны. И новые заходние ресурсы, которые могут поступить в Лукашенко, яны зноў-таки будут ісці на падрыхтоўку до войны, якая, на мой погляд, амаль что непазбежна. Во всяком разе, верагоднасць Трэцяй светнай войны, она вельми великая, и она грунтуется и на объективных, и на субъективных факторах. И гэтыя факторы, на великий жаль, взмацняют верагоднасць гэтай войны практычна с кожным годом. Таму за такое вызваленне палітвязняў, як прапануе режим Александра Лукашенко, вось, может быть так, что белорусский народ заплатіць уже не сотнями жыццяў, як за выбарчы фарс 2020 года, а мільёнамі жыццяў. Про гэта в першую чаргу таксама трэба думаць. Ну и тут еще скандалы в об'яднаных демократичных силах. Я хотел бы нагадать всем, кто зараз меня чует, что в 2020 году по сценару профессийного разведчика российского Бабича
Была заменена белорусская оппозиция на объединенные демократичные силы, праз лукашенковские спецслужбы, праз информационную атаку, якая ажыццяўлялася Москвой. И розница поміж оппозицией и объединенными демократичными силами вельми великая, потому что белорусская оппозиция николи не признавала антиконституционный переворот листопада 1996 года, и разом з Захадам лічыла, што ніколі пасля гэтага в Беларусі не было выбараў, а былі только выбарчыя фарсы. На вялікі жаль, аб'яднаныя дэмакратычныя сілы, яны прызнаюць бандитизм лукашэнкаўскай банды до 9 жніўня 2020 года. Это не выпадкова, потому что там шмат хто сам был в этой лукашэнкаўскай бандзе. Многія гэтыя людзі, якія сёння лідеры розных структур, якія на дыаспоры, яны ни дня не были в оппозиции до режима Александра Лукашенко, а в оппозицию уже перешли, коли яны трапили по замежье Беларуси. Можно вельми долго надувать щеки, можно казать, что типа мы оппозиция, але железный занавес уже есть, и диаспора мусит заниматься справами диаспоры, а не робить выгляд, что на начальники над белорусским народом. И это подкреслил черговый скандал в об'єднаних демократичних силах, чергова відставка з переходного кабінету. Я по великому рахунку до цього часу не розумію, навіщо він створявся. Достатково така шумна була з'ява, яка була образлива для всього білоруського народу на початку, тому що в перший гэты переходный кабинет вошли только 2 подполковника с карных структур лукашенковского режима отставных и 2 супрацоўніка Министерства замежных справ Лукашенки былых. Вось. Нікому практично с оппозицией там места на початку не было, а лишь пасля праз гендерный баланс что там пачалі выровнивать, и вось дошли до того, что год там працавала по социальных пытаниях Ольга Горбунова, открытая активистка ЛГБТ+, якая адначасна займалася пытаннями палітвязняў. І натуральна, гэта просто жах, што спрабуюць беларускіх палітвязняў, якія знаходзяцца в турмах, звязаць разам з ЛГБТ, потому что не на такой ступені люди павінны не ведаць, што адбываецца в лукашэнкаўскіх вязніцах, які там статус людей. Вось, это, конечно, просто само жахліва. Еще больше жахліва те интервью, которые яна давала по заканчэнню своей бессенсовной деятельности. Чему она бессенсовная? Потому что все вот чомусьці хваляць Горбунова за то, что отбылся марафон по палітвязнях. Так я хотела пояснить, до какой ступени жахливая ситуация с палітвязнями. Натурально, это серьезный бизнес-проект. Натурально, может быть, кто-то на этом сильно поднялся. А лишь палітвязні атрымалі, калі атрымалі 0,15% от среднемесячного заработка в Польше в якости допомоги. Это просто жах. То есть по великому рахунку это гроши. И то это лишится вельми великой перемогой демсилов, и за это требует хвалить Горбунову. Абсолютно я протестую супраць того, что она заявляет о том, что треба перегарнуть сторонку. Это ее проблемы, что она хочет вернуться в Беларусь и снова супрацоўнічаць с карниками лукашенковской системы, як это было до 2020 года, когда она читала лекции про ЛГБТ+. Так само вельми важный аспект, зверніце увагу, что здаецца, такие розныя рэчы, яны паміж собой пересекаются. И вот гэты скандал, бо отставка это все-таки скандал, и он показывает абсолютно докладно тое, что я казал неаднойчы. Палітвязні з'явились в Беларуси в далеким 96-м году, в найновший час. Але ж такой страшной ситуации по палітвязню и такой безнадейной ситуации, як сёння, не было аніколі. По великому рахунку, палітвязні кинуты на ласку катаў, и на базе их робится альбо бизнес, альбо спрабуюць зрабіць нейкую палітыку. И жахліва все. И нават тое, что нам удавалася зрабіць, калі мы змагаліся в Беларуси, мы все-таки домагаліся и признания палітвязнями людей, якія спачатку праваабаронцамі праз дзейнасць спецслужб не признаваліся, то теперь это просто немагчыма. Нахабно занижается колькость палітвязняў на порядок.
Вось, абсалютна амаль што не ідзе інфармацыя пра катаванні, вось, пра тое, што робяць з беларусамі в турмах, і адначасна мы дакацілись да таго, што ўмацоўваецца дыктатура, і дыктатуре даецца права на тое, каб захапіць, збіць чалавека, незаконна ў чымся абвінаваціць, а пасля зрабіць типа великую ласку, рабоў адпусціць. І я хотел бы сказаць наступнае. Я неаднойчы в Менску, пачынаючы з 96-го года, казаў на мітынгах, што лукашэнкаўская банда весь беларускі народ загнала в новый прыгнёт. Так вось, сёння, дзякуючы 2020 году, дзякуючы таму, што яны перайшлі ад апазіцыі да аб'яднаных дэмакратычных сілаў, дзякуючы таму тэрору і рэпрэсіям, якое праводзіць лукашэнкаўская пуцінская банда в Беларусі уже больш 4 гадоў. Цяпер яны ўжо проста пераходзяць да рабства. І ад рабоў патрабуецца, каб яны самі былі ва всім вінаватыя, і не было ніколі ніякіх пратэстаў супраць тых людзей, якія з'яўляюцца катамі і забойцамі. Там таксама прагучалі дзікі там нейкія сказы ў Гарбуновай, што не мужчынам, якія ўехалі в 20-м годзе меня вучыць. Так вот, я хотел бы сказаць, все люди, і мужчыны, і жанчыны, і вдовы, Гончара, Захаренкі, Красовского, яны таксама людзі. І яны уже 25 гадоў чакаюць справядлівасці, справядлівых судоў над забойцамі. І гэтыя забойцы, всех вядомых, это банда, якую адшольваюць пачвара Лукашэнкі. І цяпер уже не 96-й год, калі спрабавалі пачынаць знішаць апазіцыю і рэпрэсавалі і забівалі толькі апазіцыю. Зараз Лукашенко ажыццяўляюць мару Кремля і Лубянкі па знішэнню беларускага народа. І гэта трэба разумець. І трэба разумець, што палітвязняў трэба вызваляць. Але лёс Беларусі будзе жахлівы, калі пры ўладзе застанецца вот это сённяшнія бандыты. Вось гэтая лукашэнкаўская банда. Бо я не веру в травоядных тыграў, я не веру в тое, што забойцы і каты могуць спыніцца. На жаль, рэпрэсіі в Беларусі будуць нарастаць, і вельмі кепска, калі на захадзе спрабуюць рабіць всякія реверансы і не заважаць пакуты беларускага народа. Так не мусіць быць. Беларусам трэба разлічваць толькі на ўласныя сілы. Эта ситуация, она страшная. Адзінае выйсце – это казаць праўду, нашу беларускую праўду. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!